Ад сівой даўніны мудрых думак сувой, не згубіўся ў вяках і сягоння дарэчы, прад матуляй у кленчы айчынай сваёй, а яшчэ прад настаўніцай любай у кленчы. Жанчына-настаўніца, як пуцяводная зорка на небе для дзяцей, якая асвятляе іх шлях і дзіхаціць для кожнага. Добры будь у дарозе, якую ты сам сабе выбіраеш, і калісьці сказаў Якуб Колас. А яшчэ лепш, калі сустрэнеш на сваім шляху чалавека з добрым і чулым сэрцам. Такім чалавекам для нас з'яўляецца настаўнік беларускай мовы і літаратуры Скрабко Святлана Владзіміровна. Мы 11 год у школе, і ёсць адзін чалавек, які ведае пра нас больш, чым нашы бацькі, і нават мы самі. Яна з намі ўжо 7 год, але мне здаецца, усё жыццё, бо яна вучыла яшчэ мою маму і гатавала мяне да алімпіяды. Мама гаворыць: слухай Святлану Владзіміровну, яна дрэннага не параіць. Знаёмцеся, Скрабко Святлана Владзіміровна, настаўніца беларускай мовы і літаратуры дзяржаўнай установы адукацыі гімназіі нумер 7 імя Віктара Цімафеевіча Калакольнікава, горада Гродна. А цяпер трохі гісторыі. Нарадзілася яна ў прыгожай вёсачцы Глушнева, Гродзенскага раёну. Бацькі Краўченко Владзімір Браніславович і Марыя Івановна. Тата любіў чытаць і быў майстрам на ўсе рукі. Мама марыла стаць настаўніцай, але не атрымалася. І тут увага! Маміна мара не знікла, яна перадалася дачцэ, як па СМС, толькі праз гены. З 1989 года пачаўся яе прафесійны шлях, ідзе па ім дагэтуль. На яе уроках заўсёды цікава, ніколі не бывае сумна. Гэта не таму, што мы такія разумныя, а таму, што яна не дае нам заснуць. Яскрава падае новы матэрыял, каб у нашых галовах застаўся характэрны яе аповеду вобраз. Гаворыць з намі шчыра і праўдзіва, прымушае задумацца з первых хвілінах урока. Яна імкнецца привіць нам любоў і павагу да свайго краю, свайго народу, традыцыі, якія перадаюцца з пакалення ў пакаленне. Святлана Владзіміровна умее сказаць так, каб мы зразумелі свой недалік і абавязкова выправіліся, што мы і робім. А яе словы, ой, як стыдненька, калі не падрыхтаваны, прымушаюць выправіцца адразу. А колькі хобі яе? Я ведаю, што яна водзіць аўтамабіль, займаецца скандынаўскай хадзьбой, вельмі прыгожа катаецца на каньках, на цюбіну, на лыжах. Відаць, смачна гатуе. Таксама яна рыхтуе пераможцаў алімпіяд, конкурсаў і канферэнцый. Святлана Владзіміровна, у чым сакрэт? Чаму вас все любяць? А сакрэта тут ніякага няма. Проста трэба любіць і паважаць дзяцей. Адкажу радкамі Янкі Сіпакова: не трэба жыць, як набяжыць. Так жыць на свеце трэба, каб да апошніх дзён любіць зямлю, людзей і неба. Усе пачулі? Трэба любіць жыццё, вучыцца і працаваць над сабой. Святлана Владзіміровна, мы вас любім! Мой даражэнькі, я вас таксама люблю. Люблю, цэню, вы ў мяне самыя лепшыя. Ёсць людзі, якія пакідаюць след у сэрцы. Святлана Владзіміровна менавіта такі чалавек. Хацім падзякаваць яе за мудрасць, дабрыню і бясконцую любоў да беларускай мовы. Мы ганарымся тым, што яна наш настаўнік. Святлана Владзіміровна, вы сапраўдны прыклад для ўсіх нас.